Для спорту перешкод не існує. Гэта доказываюць удзельнікі абласнога чэмпіянату «Разам мы можам усё», які сёння прайшоў у Гомелі. Свае спартыўныя здольнасці ў ім дэманструюць людзі з інваліднасцю. Усяго больш як 60 удзельнікаў. Нехта мае парушэнні слыху або зроку, іншыя апорна-рухальнага апарату. Спартыўная праграма ўключае настольны тэніс, шахматы, армрэслінг і боча. Спаборніцтвы праходзяць у рамках рэалізацыі праекта супрацоўніцтва людзей з інваліднасцю Беларусі і Украіны. Пераможцы адправяцца ў Жытомір, дзе прымуць удзел у міжнародным чэмпіянаце. У сваю чаргу украінскія спартсмены таксама плануюць візіт у адказ. Это даст возможность людям с инвалидностью наладить партнерские отношения с нашими украинскими друзьями и поделиться опытом работы общественных организаций, в первую очередь инвалидов в Украине и в Беларуси, и даст потом в будущем, опять же, может быть, как результат, новые совместные какие-то проекты.